Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма сённяшняй размовы – справядлівы. Кожны вернік на працягу свайго жыцця спазнае Бога. Адзін пастар царквы мне неяк прызнаўся, што калі рыхтаваў пропаведзі пра якасці Господа, змяніўся. Ён спадзяецца, што яго слова аказала ўплыў і на царкву. У вядомага прапаведніка Луі Гігліо ёсць цыкл пропаведзяў пад назвай «Неапісальны Бог». Відэа даступныя ў інтэрнэце. Паглядзіце. Аўтар захапляецца Господам, сляды велічы якога можна знайсці ў сусвеце. Наша сённяшняя тэма – гэта сціплая спроба успомніць адно з якасцяў Бога. У яго няма ўзірання на аблічча ў адносінах з чалавекам, у судзе. Чаму важна прыгадваць гэта? Мы іншыя. Не так даўно мы з жонкай наведалі адну царкву. Нас накармілі, знайшлі начлег, клапоціліся пра патрэбы, а мы знайшлі недахопы. У сярэдзіне майго сэрца прагучаў голас: «Сергей, няхай не ўсе твои чаканні апраўдаліся, але ты атрымаў значна больш, чым мог атрымаць». Для мяне гэта быў чарговы урок, бо лепш за ўсё ў нас атрымліваецца заўважаць у іншых тое, што мы прабачаем сабе. Адгэтуль крытыка, незадаволенасць, асуджэнне. Гэтаму ёсць нямала прыкладаў вакол нас. Пра гэта шмат напісана ў Бібліі. Цар Давід выносіць смяротны прысуд умоўнаму злачынцу за крадзеж авечкі, але забывае пра крадзеж чужой жонкі і забойства свайго лепшага ваяра. Ісус Хрыстос абвінавачваў фарысеяў у тым, што яны працэжвалі напоі, каб не трапіўся камар, страха паганіцца, але сваімі справамі з'ядалі вярблюда. У нагорнай пропаведзі мы чуем папрокі ў свой адрас. Бачыце сучок у вачах бліжняга, а ў вас бервяно. Так, Біблія – гэта кніга пра нас. Біблейскія героі – гэта мы. Мы як быццам сядзім у крэсле суддзі, а наш бліжні ў клетцы і наручніках. Мы багасловы і чалавекасловы. Больш гаворым пра Бога і менш з Богам. Больш гаворым пра людзей і менш з людзьмі. Апостал Павел перакананы і не хавае гэтага, што судзіць іншых, але пры гэтым дзейнічаць падобным чынам – падвойная крывадушнасць. Як жа Бог адрозніваецца ад нас? Давайте прачытаем пасланне да рымлянаў, 2 раздзел з 5 па 11 вершы. Дзеля гэтага няма апраўдання табе кожны чалавек, які судзіш. Бо ў чым ты судзіш іншага, асуджаеш сябе, бо робіш тое самае судзячы. А мы ведаем, што суд Божы ёсць паводле праўды адносна тых, што гэткае ўчыняюць. Няўжо ж ты думаеш, чалавек, які судзіш тых, што гэткае ўчыняюць, і сам робіш тое самае, што ўцячэш ад суду Божага, або багаццем ласкавасці ягонай цярплівасці і доўгацярплівасці пагарджаеш, не ведаючы, што добрасць Божая вядзе цябе да навяртання. Але праз упартасць тваю і ненавернутае сэрца ты збіраеш сабе гнеў на дзень гневу і адкрыцця праведнага суду Божага, які аддасць кожнаму паводле ўчынкам ягоных. Тым, якія цярплівасцю ў добрай справе шукаюць славы, пашаны і незнішчальнасці, жыццё вечнае, а тым, што спрачаюцца і не скараюцца праўдзе, але пакараюцца няправеднасці, ярасць і гнеў. Прыгнёт і ўціск кожнай душы чалавека, які робіць ліхое, перш юдэя і грэка. Слава і пашана і супакой усякаму, хто робіць добрае, перш юдэю і грэку. Бо няма ў Бога узірання на аблічча. Павел у гэтых вершах агучвае 3 ісціны. Першае – Божы суд непазбежны. Другое – Божы суд праведны. Трэцяе – Божы суд справядлівы.
Божы суд непазбежны. Хтосьці дакладна заўважыў, паміж тым, хто ты ёсць, і тым, кім ты жадаеш стаць, ёсць тое, што ты робіш. Бог, у якога мы верым, Бог справядлівасці. Немагчыма пазбегнуць пакарання таму чалавеку, які патрабавальны да іншых і паблажлівы да сябе. Суд Божы нагоніць такога. Павел перакананы, што жорсткае і неміласэрнае сэрца будзе пакарана. Але чаму Бог марудзіць і не выконвае свой прысуд? Ён спадзяецца, што яго дабрыня, ласка і доўгацярпенне прывядуць кожнага з нас да пакаяння. Божы суд праведны. Апостал кажа, што публічны суд над людзьмі будзе адбывацца на падставе спраў. Ствараецца няслушнае ўяўленне, што раз судзіць будуць па справах, то справамі ратуецца чалавек. Насамрэч, добрыя справы – вынік добрага сэрца, злыя – злога. Нашы справы – лакмусавая паперка веры. Христос у нагорнай пропаведзі менавіта справы назваў святлом для навакольных людзей. Сэрца – крыніца, з яго ўсе нашы злыя ці добрыя маршруты. Думка Паўла ў тым, што Бог паступіць праведна з кожным. Мяне натхняюць справы, асабліва ў жыцці хрысціян. Не меней натхняюць справы ў жыцці няверуючых людзей. Як піша Якаў, і тое, і іншае ад Бога. Бог дае ўсё, каб яно да яго вярталася. Таму самы дакладны матыў і вынік нашых слоў і спраў праславіць Бога. Нядаўна да нас прыехала адна знаёмая сям'я, муж і жонка. Сябруем. Час ад часу сустракаемся. У гэты раз яны прывезлі хлеб, які ў Маларыцкім раёне называюць грачаная баба. Традыцыя яго выраба занесена ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Беларусі ў якасці нематэрыяльнай праявы творчасці чалавека. Навошта яны прыехалі? Проста жадалі парадаваць нашу сям'ю. Пераадолелі немалую адлегласць. Простыя рэчы важныя, яны гучней усякіх слоў. Не так даўно супрацоўнікі трансусветнага радыё правялі некалькі гадзінаў у горадзе Пружаны. Мясцовая царква арганізавала сустрэчу з людзьмі. Якія слаба бачаць, зусім не бачаць, інваліды. Мы ўдзельнічалі ў служэнні і раздавалі людзям калонкі з хрысціянскімі перадачамі, а таксама прадуктовыя наборы. З намі была музычная група. З дарогай і мерапрыемствам атрымаўся цэлы працоўны дзень. Свой выходны мы правялі не сем'ямі. Чаму? Хацелі прынесці трохі святла ў жыццё тых, каму цяжка і на справе паказаць хрысціянства. Адносіны – гэта дарога з двухбаковым рухам. Даўно мяне і маіх сяброў запрашаў да сябе адзін чалавек. Ён жыве ў 40 кіламетрах ад нашага горада. Мы елі смачную ежу, размаўлялі, карысталіся ветлівасцю і гасціннасцю. Калі мы сыходзілі, то пачулі нечаканыя словы. «Дзякуй, што вы маліліся ў нашай хаце пра нас». Я распавёў гэтыя прыклады, каб падвесці да пытання, што мы пакідаем пасля сябе. Павел упэўнены, што ад нашых мэтаў будуць залежыць нашы справы, якія вызначаць наш лёс. Чаму гэта важна? З гэтага мы пачыналі нашу гутарку. Божы суд справядлівы. Калі б мы вучыліся прымаць факты Бібліі. У Бога няма любімчыкаў. Ён не прадузяты. Разам з тым, у гэтым мы бачым і багацце мілаты. У гэтым надзея для кожнага. Неяк адзін пастар з Беларусі мне распавядаў пра свой зварот да Бога. Пачалося ўсё з велікоднага набажэнства і пропаведзі. Ён зразумеў адну простую думку. У мяне ёсць шанец. Усё ўсярэдзіне перавярнулася. Гутаркі ў ранейшай кампаніі сяброў сталі пустымі, спіртное на стале страціла каштоўнасць. Ён знайшоў вернікаў і правёў святочныя дні з імі. Так пачалося і працягваецца яго хрысціянства. Калі ў вашым жыцці бок у баку, праўда ў грыбаванні, праведнасць не галоўная каштоўнасць, то ведайце, Божы суд непазбежны. Божы суд праведны, Божы суд справядлівы. Бог зазірае пад маскі. Ён бачыць гульню хрысціянства. Господ ведае кошт нам і нашым словам. Якія ж падказкі пакідае нам Павел? Першае. Упартае сэрца, якое асуджае іншых, мае патрэбу ў пакаянні. Другое. Добрыя справы, слава, гонар і неўміручасць – правільныя мэты. Трэцяе. Сапраўдная вернасць, паслухмянства ісціне. Бо Бог справядлівы кожны дзень.
как прикрыта пышной кроной пустота, но среди листвы зеленой нет плода. И садовник зря трудился год-другой, плод, увы, не появился золотой. Труд напрасен, дни и ночи, столько сил плод смоковница не хочет приносить. Листья, листья, вот отрада, красота, но садовнику не рада пустота. Плачет дерево, не надо, не руби. Подожди еще немного, подожди. А садовник все решает, как же быть, ведь смоковница большая, жаль рубить. Может, станет плодоносной подождать, но приходит третья осень и опять плачет дерево, не надо, не руби. Подожди еще немного, подожди. Так и мы пред Богом плачем каждый раз. Не руби, Господь, не надо, не сейчас. Может, стану плодоносной, подожди. Но приходит третья осень, посмотри. Плачет дерево, не надо, не руби. Подожди еще немного, подожди. Плачет дерево, не надо, не руби. Подожди еще немного, подожди. Подожди еще немного, подожди. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брэшцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.